30 гадоў Лукашенко будуе вертыкаль, на якой трымаецца ягоная ўлада. У версе харчовага ланцужка вядомыя асобы – Эйсмат, Качанова, Рыжанкоў. Пра гэтых постацяў мы неаднаразова распавядалі падрабязна. Цяпер жа зорны час чыноўнікаў меншага калібру. Дзякуючы кіберпартызанам мы маем аўдыатэлефонных размоваў дзесяткаў айчынных функцыянераў. Як яны ставяцца да працы? Ці дбаюць пра сямейныя каштоўнасці так, як распавядаюць? Што кажуць пра сваё кіраўніцтва? Давайце паслухаем, каго выгадавала лукашэнкаўская ўлада. Герой гэтага выпуску – Сергей Викторович Рубанаў, намеснік кіраўніка Маскоўскага раёну сталіцы. Сёння «Слуга народу» мае сціплую машыну, на якой вісяць ажно 39 адміністратыўных правапарушэнняў і утульную кватэру ў Менску, прадбачліва запісаную на жонку. Але шлях да ціхага чыноўніцкага шчасця быў цярністы. Устроиться на работу, чтобы не мозги, а здесь, сидишь, загребаешь, нервы, трать, да нахуй надо. Гэтак у 21-м годзе Рубанаў апісваў сваю мінулую пасаду генеральнага дырэктара Менскай гарадской жыллёвай гаспадаркі. Спойлер, далей пра яе чыноўнік будзе распавядаць пераважна лаянкай. Когда у людей высокий уровень стресса, и они не умеют управлять своими эмоциями, а этого у нас, к сожалению, в стране очень мало кто умеет, в принципе, делать, то действительно люди могут переходить на токсичную коммуникацию, агрессию и мат. То есть это не только вот мат как таковой, это вообще абьюзивные вот формы общения, потому что они в стрессе, им страшно утратить жизнь, им страшно утратить свободу, свою должность. Второй момент – это то, что будем честно и объективно говорить, что, скорее всего, среди чиновников далеко не всегда люди, которые имеют действительно хорошее образование, высокий уровень культуры, чаще просто лояльные. Чыноўніцкі хлеб даецца Сергею няпроста. То на даручным яму участку у люты мароз без ацяплення застануцца дзіцячыя сады і школы, то на рахунках району раптоўна скончацца грошы. ЖКХ накрыло все и всем другим. Все деньги, которые идут на техобслуживание, все они идут на... Слушай, так пускай петух берет, отзывает банк, арест и отдает деньги. Так он же не хочет отзывать. Так он хочет сегодня, чтобы район зарплату не выплатил. Это же жопа. Пускай глава вызывает за яйца банет пару раз. Он же, сука, уже снял 60 тысяч ЖКХ. Ты в курсе? Час ад часу паўставала кадравае пытанне. Пошук новага дырэктара УЖРЭ партызанскага раёну таксама лёг на плечы чыноўніка. Никто не гонится за карьерным ростом. Зарплата какая, правильно? Скажем дружно, нужно. Ну вот и все. А возьми сегодня у этого Быховцова. Там же без премии, без них. Там же реально на руки 900 с копейками. Так что это за зарплата. Віталь Быхаўцаў, пра якога ідзе размова, на пасадзе не затрымаўся. Сёння на сайце ЖКГ ягонае імя ўжо не фігуруе. Ды і паслухаць чыноўнікаў, статус кіраўніка у меншай пашане, чымся лічбы на квітанцыі. У него заработная плата 2000, он говорит, нет. Я на такую зарплату, говорит, не пойду. А статус там, статус директора не важен это? Не важно. Сегодня я смотрю, никому не статус, не важно. Начальнік ЖРЭУ гэта матэрыяльна, як вы казалі, адказнасць. Там вельмі шмат рызыкаў ёсць. І пад рукой, я ж думаю, тоже ёсць разуменне, што і пытанне з кадрамі, што гэта цяжкі накірунак працы, і за 2000 з цябе будуць трэсці так, то можа лепш застацца на меншым заробку там у сваём выканкаме, але менш адказнасці, і ты ведаеш, як што цябе будуць менш наказваць. Не падабаліся Рубанаву і чысткі, што пачаліся ў структурах ЖКГ пасля пратэстаў 2020 года. Вышэйшае кіраўніцтва масава пазбаўлялася працаўнікоў, у якіх выкрала нелаяльнасць. Пад раздачу трапіў і тагачасны дырэктар рамонтадару Савецкага раёну Менску Александр Ярошек. Ярошек, все? Завтра последний день. Где ж там, братан, так соленул, а? Ну, есть косяк. Все-таки есть косяк, да? Да. За бабарику где-то там ты мне говорил, да? Не знаю. Клоуны, у людей вот хуями,
Мозги вместо жопы или жопа вместо мозгов. А Вакансия есть уже. кто-то вот думает, что они сладкие, эти вакансии, да, ну его. Ну, он, Я блядь, то- на хорошем счету вроде был, так нормально сидел. Тут, знаешь, если доебаться, можно каждому доебаться, и выгнать 20 причин найти, блядь. Пры гэтым правілы гульні, што паўсталі пасля скрадзеных выбараў, Рубанаў уцяміў з лёту. Ён надзеў майкі брэнду лепшы і нават у прыватных гутарках старанна падкрэсліваў адданасць палітыцы партыі. Да времени нет, блядь, у меня смотреть, как лабусы занимаются. Да взять им гранату и ебнуть в это посольство, загнать туда ОМОН, мозги набивать. А вось так наш візаві прапанаваў абысціся з Романом Пратасевічам, якога на той момант напоўніцу распрацоўвалі праўладныя СМІ. Слышь, этого с рейса сняли, нахуй. Я его вообще с самолета скинул, нахуй, чем, хай бы летел. Скинут, да, и лети куда хочешь, падла. Сидит он еще комментарий дает, со мной все хорошо, чтобы выбить, понимаешь, чтобы пошепелявил. А то сю-сю, ля-ля. Лояльность как стратегия выживания, как стратегия обеспечения своей собственной безопасности. У них начинается уже где-то паранойя даже, потому что, ну, то есть любое сказанное слово может быть использовано против вас, да. Если, ну, то есть можно посадить человека за все что угодно, то если чего он совершил или не совершил, то если он что-то совершил, то точно можно, да, что все может быть, все, что ты делаешь, может использовано против тебя быть. Поэтому у них вот эта повышенная требовательность, лозунги, вот они всячески пытаются вот это все выслужить. В том числе, я думаю, это доносы друг на друга, как форма тоже выживания. Стратэгія на паказную лаяльнасць працавала. Нягледзячы на касякі, што суправаджалі Рубанова цягам амаль усёй кар'еры, неўзабаве яму прапанавалі павышэнне. Але ці шчырай была такая адданасць рэжыму? Гэта проста людзі, якія працуюць у дзяржаўным органе. Частка, канешне, з іх ёсць лукашыстаў, але большасць гэтых людзей заўтра не будзе Лукашэнкі і ўсё, яны будуць далей працаваць і не хочуць яны яму служыць. Яны нават і думаюць пра тое, каб яго не было. Мы з калегамі праслухалі сотні гадзінаў прыватных размоваў. Лічым, што вельмі важна, каб беларусы разумелі, хто кіруе нашай краінай. Чыноўнікі дробнай і сярэдняй рукі актыўна распавядаюць пра каханак, вечарыны ў лазнях і карупцыйныя схемы. Узровень нецэнзурнай лаянкі пры гэтым пераважна такі, як вы толькі што чулі. Кацярына Гардзеева, Белсат.